Гэты палачанін, напэўна, быў самым вядомым нашым суайчыннікам у часы сярэднявечча. Ягонае жыццё і праца змянілі не толькі гісторыю сходняславянскіх земляў, але і дазволілі беларускай культуры дасягнуць еўрапейскага ўзроўню. Напрыканцы 80-х гадоў 15-га стагоддзя у сям'і полацкага купца Лукі нарадзіўся хлопчык. Імя яму далі Францыск. Адвучыўся спачатку ў родным горадзе, потым, відаць, у Вільні. Але прага да новых ведаў клікала юнака далей. У 1506 годзе Францыск скончыў кракаўскі універсітэт, атрымаўшы ступень бакалаўра філасофіі. А яшчэ праз 6 гадоў ужо пасталелы малады чалавек з далёкіх земляў Вялікага княства Літоўскага стаяў перад калегіяй дактароў і прафесараў Падуанскага універсітэта, што ў паўночнай Італіі. Выбор Скарыны быў глыбока асэнсаваным. Рэч у тым, што падуанская альма-матер была не толькі другой пасля Балонскага універсітэта па сваёй старажытнасці вышэйшай навучальнай установы Европы. У часы Ренесансу, пра які мы гаворым, падуанскі універсітэт быў самым аўтарытэтным універсітэтам еўрапейскім. Там вучыліся будучыя манархі, будучыя выдатныя дзяржаўныя дзеячы. Дарэчы, у свой час там крыху пазней будзе навучацца Степан Батура, наш вялікі князь і кароль. І прыехаўшы менавіта ў Падую, падуанскую альма-матер, Скарына як бы сцвярджаў і свае законныя, абгрунтаваныя амбіцыі як вучонага, і сцвярджаў аўтарытэт сваёй дзяржавы Вялікага княства Літоўскага. Даследчыкі сведчаць, што Францыск Скарына не мог абараніць годнасць доктара навук лекарскіх ва ўрачыстай абстаноўцы, бо ў яго проста не ставала грошай на ўрачыстае адзенне. Але ўсё і роскашы наш таленавіты суайчыннік супрацьпаставіў свае бліскучыя веды. Адзінадушным рашэннем экзаменатараў Францыск абараніў дыплом доктара. У славутай зале 40 падуанскага універсітэта, дзе знаходзяцца выявы найбольш славутых яго выпускнікоў, ёсць фрэска Джыакома Форна з надпісам «Францыск Скарына з Полацка». Пераехаўшы з Італіі ў чэшскую Прагу, Францыск Скарына распачаў працу ўсяго свайго жыцця. І гэтай працай стала выдавецкая дзейнасць. Шостага жніўня 1517 года у Празе пабачыла свет першая друкаваная кніга на старабеларускай мове. За некалькі гадоў Францішак Скарына надрукаваў у Празе 23 кнігі Біблії. Вернувшыся ў сталіцу Вялікага княства Літоўскага Вільню, Францыск працягнуў пачатую ў Чэхіі справу. У доме бурмістра Якуба Бабіча ён заснаваў першую ва ўсёй усходняй Еўропе друкарню. Тут было выпушчанае яшчэ 21 выданне, аб'яднанае у 1522 годзе пад адной вокладкай у малую падарожную кніжку, а яшчэ праз 3 гады апостол. Безумоўна, гэткая праца была немагчыма без багатых фундатараў. Памятаю 1990 годзе, калі быў 500-гадовы юбілей Скарыны, святкаваўся юбілей, нас запрашалі з Беларусі ў Маскву, былі дні Скарыны, былі канцэрты, была навуковая канферэнцыя, і вось маскоўскія даследчыкі ўвогуле не ўжывалі слова беларускі, калі гаварылі пра Скарыну, у лепшым выпадку сходняславянскі. Ім было непрыемна, што гэта вот менавіта беларускі першадрукар, што гэта беларускі геній. І калі чытаў даклад прафесар Мальдзіс, яны чуліся няпэўна, бо яго даклад быў па ўзроўню не ніжэйшы, а той вышэйшы за гэтых маскоўскіх калегаў. Другая сітуацыя у пачатку вайны нямецка-савецкай, 1941 годзе, многія выданні Скарыны, шмат кніжак Скарыны з беларускіх музеяў былі эвакуяваны ў глыб Расіі. І там засталіся да гэта часу, расейцы іх не вярнулі. Напрыклад, на тых жа канферэнцыях па творчасці Скарыны
выступають воронежскі дослідчики, аналізуючи його книжки, тому що в Воронежському музеї є збір, добрий збір книжок Скорини. Окремя віленського бурмістра, іми були радець Богдан Анькович і містіч Юрий Адвернік. Тому, коли перші пішли з життя, праця Францішика Скорини спинилася. Причиною гэтага могли стати і суперечності в громадському житті Вільні. Хочай за все, жадаючи ще більш широко розповсюдити свої видання, Скорина вирішає здійснити ще одно подорожжа, а гэтым разом уже на усход, у Москву. Але там перша друкара чекала повна неудача. По загаді московського князя Василя III Скоринові книги були обвещені єретичними і публічно спалені. Книги, надрукованы Скорином, уявляють собой виключну з'яву. Не тільки тому, що були першими во Всходній Європі і склали полову усіх виданняв кирилічного шрифту, видатених на європейських землях до середини 16-го стагоддя. Скорина про свої книги імкнувся до виховання усього люду Посполитого. Зрозумілое для простих людей слово, вольне тлумачення біблійських текстів, яке супроводжалося уласними продмовами і посляслов'ями, зворот до мови, патріотизм і гуманізм, усе гэта виявляло головні риси європейського адраджэння. Звери, що ходять у пустыні, ведають ями своє. Птушки, що льотують у повітрі, ведають гнезди своє. Риби, що плавають по морю і в реках, чують віри своє. Пчоли їм подобне, боронять вуллі своє. Так і люди, де народилися і узгадаваны по Божій милості, до того місця великую ласку мають. Людей, які вписали своє ім'я у історію, немало. Але тих, хто насамрэч здолів повпливать на її ход, змініть її, не так і шмат. Узняв старобілоруську мову на узровень класичних мовов, а білоруську культуру до узровню європейських, син полоцкого купця, філософ, доктор наук лекарських і першадрукар Франциск Скорина став менавіта такою особою нашої історії.